давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, всё жыццё давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, усё жыццё давяраю Табе. Твоё сэрца заўсёды адкрыта, з яго льецца святая любоў. Спасылаеш сваю міласэрнасць і чакаеш мяне зноў і зноў. Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, всё жыццё давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, усё жыццё давяраю Табе. Езус ішоў узбярэжжам, за сабою ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Бійте у долоні усі народи, радосним голосом співайте Богу. Гэтымі словамі молитви са Святого Писання починаємо святую мшу, падчас якой представимо Богу наші просьби, наші інтенції. А особливим чином сьогодні 25-й день місяця традиційно молимося об дар життя. Молимося за діток, які чекають на народження, за матері, які моляться до роззачаття, за батьків, щоб життя було доценяне і об Божие благословенство.
А мы на пачатку перапросім Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш Ойча, Ты учинив нас дзецьмі святла, дзякуючы ласцы усынаўлення. Не дапусці, каб нас агарнула цемра няправеднасці, але дапамажы, каб мы заўсёды былі ў святле Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне другой кнігі валадарстваў. 18 гадоў было Ехоніі, калі стаў каралём. Ён валадарыў у Іерусаліме 3 месяцы. Маці ягоную звалі Нехушта. Была яна дачкой Эльнафана з Єрусалема. І рабіў Ехонія благое ў вачах Пана ва ўсім, як айцец ягоны. У той час падступіліся слугі Навуходоносара, караля Бабілонскага, да Єрусалема, і трапіў горад у аблогу. Прыйшоў Навуходоносар, кароль Бабілонскі, да горада, калі слугі ягоныя акружылі яго. І выйшаў Ехонія, кароль юдэйскі, да караля Бабілонскага. Ён і маці ягоныя, і слугі ягоныя, і кіраўнікі ягоныя, і еўнухі ягоныя. І захапіў яго кароль Бабілонскі на 8-м годзе свайго панавання. Вывез адтуль усе скарбы дома пана і скарбы каралеўскага дома. Паламаў увесь залаты посуд, які Саламон, кароль ізраэльскі, зрабіў у святыні пана, як сказаў пан. Перасяліў увесь Єрусалем і ўсіх кіраўнікоў, і ўсё адважнае войска, 10 000 было пераселеных. І ўсіх цесляроў і кавалёў нікога не засталося, апрача беднага люду зямлі. І перасяліў ён Ехонію у Вавілон. І маці караля, і жона караля, і еўнухаў ягоных, і моцных зямлі вывеў у няволю з Єрусалема ў Бабілон. Усё войска 7 000, і умельцаў, і будаўнікоў 1000, усіх адважных, якія ходзяць на вайну, вывеў кароль Бабілонскі ў няволю ў Бабілон. А каралём зрабіў бабілонскі кароль Матанію, дзядзьку Ехоніі, замест яго, і замяніў імя ягонае на Седекію. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Вызвали нас, Пане, деля славы імя Твайго. Вызвали нас, Пане, деля славы імя Твайго.
Боже, язычники увайшли у спадщину Твою, опоганили святую Твою святыню. Єрузалем перетворили у руїни. Трупы слугов Твоих выдали на з'їдіння птушкам небесным. Целы телы святых Твоих зверам земным. Вызвали нас, Пане, деля славы имя Твоего. Пролили их кровь, як воду вокруг Иерусалима, и не было кому их поховать. Мы стали ганьбою для наших суседей, погардой и посмешищем для тех, кто вокруг нас. Докуль, Пане, гневаться будешь неспинно, а Твоя лютость буде палать, як огонь. Вызвали нас, Пане, деля славы имя Твоего. Не памятай провинов наших продков, няхай худшей нас спаткае Твоя милосердность, бо мы зусім ослабли. Поможи нам, Боже наш збавца, деля славы имя Твоего. Вызвали нас и даруй нам грехи наши, деля Твоего имя. Вызвали нас, Пане, деля славы имя Твоего. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хто любить мяне, той заховує слово моє, каже Пан, і полюбить того Отец мой, і прийдем до Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тобі, Пане. U той час Jezus сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мені, Пане, Пане, увойде у небесне владарство, але той, хто виконує волю Отця Мого, який у небесах. Многие скажуть мені у той день: Пане, Пане, це не от Твоего ім'я ми пророчили, і це не Твоїм ім'ям демонов виганяли, и це не Твоим именем многие отсюда чинили». И тогда обвящу ему: «Я никуда не ведал вас, отойдите от меня вы, что чините беззаконие». Вот же кожний, хто слухає гетое слово моє и виконує их, буде подобний до человека разумного, який побудував свой дом на скале. И пошел дождь, и разлились реки, и подзьмули вятри, и ударили у дом той, и он не упал, бо поставлений был на скале. А кожний, хто слухає гетое слово моє і не виконує їх, буде подобний до чоловіка нерозважного, який побудував свой дом на піску. І пішов дощ, і розлилися реки, і подзьмули вятри, и ударили у дом той, и он упал, и было падение его великое. Коли Иисус кончил говорить, дивились люди звучання Його, бо Он їх вчив, як той, хто має уладу, а не як книжники і фарисеї. Це слово Пана. Праз Иисуса Христа, нашего Пана, узнесем супольные просьбы до Отца Небесного.
Молімся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, каб іх жыццё абапіралася на скалу Божага Слова. Цябе просім. Молімся за прапаведнікаў, каб яны самі рупліва выконвалі тое, што абвяшчаюць. Цябе просім. Молімся за маладыя сужэнствы, каб яны будавалі сваё шчасце на падмурку веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыі святой імшы аб дар жыцця, за маці, якія чакаюць на нараджэнне дзіцятка, за сем'і, якія просяць аб дар зачацця, каб добры Бог ім благаславіў, а Маці Найсвятшая атуляла сваей матчынай апекаю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб жыццём, згодным з Божай воляй, мы заслужылі ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай малітвы Твайго Касцёла і дапамажы нам выконваць Тваю волю. Праз Хрыста Пана нашага. Amen. Мой Єзу, ти надія, душа тобой живе, і у радості, і у смутку життя моє в тобі, і у радості, і у смутку життя моє в тобі. Твоя милость, добрый Пане, огорне целый свет. Хай стисне боль, тревога, и греху зникне след. Хай стихне боль, тревога, и греху зникне след. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на крест нам і всьому Костьолу Святому. Прийми, просим Тебе, Пане, гэтую ахвяру хвалы і умилостивления, и учини, как очищенная моцаю яе, мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце, узносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць. З жывою вераю вызнаем яго з мёртвых паўстане і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владимиром і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ojcze Усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Мы атрымалі Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, придzi владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога». Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой, Пане, нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий,
таки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Езу, да мяне прийди, сердца лаской обуди, сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сябра простых душ людских, поєднай з собой усіх. Сердце прагне так Тебе, бо в самоте тяжко мне. Кличу с болем, Езу мой, Ты заўсёды будь со мной. Кличу с болем, Езу мой, Ты заўсёды будь со мной. Свет раскошами зове, только у сердце тяжко мне. Прагну милости Твоей, что дае мне супокой. Прагну милости Твоей, что дае мне супокой. Я слуга негодный Твой, Ты схилился надо мной, только слово мне скажи, порятунок для души. Только слово мне скажи, порятунок для души. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацаваў нас найсвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, каб ахвяра, якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Амин. З нагоди молитвы об дар життя, коли є серед нас мама, які у стані благословленим, коли ласка будете сюди, ближе алтара. Благословенство. Молимся. Пане Боже, Створитель чоловічого роду, Твой Сын, праз дзеяння і моц Духа Святого, пожадал народиться с Панны Марии, каб откупить и избавить людей. Пане, благослови гэтую слугу и прими ее молитвы, якія яна у покоры узносить до Тебе, просячи об здоровье для дитяти, якое повинно народиться. Допоможи
каб яе роды былі шчаслівыя. Учыні, каб народжанае дзіця, атрымаўшы ласку хросту, ва ўсім захоўвала Тваю святую волю і дасягнула вечнага жыцця. Праз Христа Пана нашага. Амин. А зараз виставлення святейшого сакраменту. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у благодарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Девы Мати Духом Святым створенное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божьим істотно з'єднаное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єзуса, полымнеючее вогнище милости, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливости и любови скарбница, змилуйся над нами. Серця Єзуса, добрыни и любови полное, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усіх цнотов глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усялякой хвали найдостойнейшее, змилуйся над нами. Серця Єзуса, володар з'єднання усіх серців, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким усі скарби мудрості і умілості,
змилуйся над нами. Серця Єсуса, у якім уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, прагод вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єсуса, терпливой и великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єсуса, щодре для всіх, хто на Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, умилостивление за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єсуса, наповненое зневагами, змилуйся над нами. Серця Єсуса, злочинствами нашими змученое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, послухмяное ожно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єсуса, дідой пробитое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, супокой і поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, живая хвера за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єсуса, надія тих, хто у Тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий, покорний серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся. Усемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего і на хвалу і хвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй йому ім'я Сина Своего, Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Амен. О Єзу наймилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Мы Твоя Твоя властность, власність, и і Тебе Тобі належать належать хочем. хочем.
Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшему серцу Твоему, каб еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, Каб як найхутчей вернулися яны ў бацькоўскі дом і не згинули ад нястачы і голаду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз незгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою. Дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на усій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення, Яму хвала і пашана на віки. Амин. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в Наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и владариш на веки вечные. Амен. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня
і Сина, і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен.